Денис Ивашин, журналист «Информ Напалм». С 12 марта 2021 находится в следственном изоляторе. Шановныя суайчыннікі, дарагія браты, шчыра віншую вас з 30-й гадавіны абвяшчэння дэкларацыі пра незалежнасць Беларусі з днём незалежнасці. Гэтая славутая дата, як і шматлікія іншыя з найноўшага этапу змагання за вольную незалежную Беларусь, адзначана ўвойдуць у каляндар важных нацыянальных падзеяў ужо свабоднай Беларусі. Побач з не менш вялікімі для нашай краіны і народу датамі 25 сакавіка, 15 ліпеня, 8 верасня ды іншымі. Аднак сапраўдным днём незалежнасці Беларусі відавочна стане дзень канчатковага вызвалення, калі над краінай на дзяржаўным узроўні зноўку залунае наш святы бел-чырвона-белы сцяг Хрыста. Таму мы сёння маем вельмі адказную місію захавання і пашырэння беларускай самасвядомасці, мовы і культуры. Мы з вами мусім абуджаць нацыянальную памяць пра мужных ваяроў, абаронцаў, патрыётаў Вялікага княства Літоўскага, Беларускай Народнай Рэспублікі і сённяшніх герояў, якія шчодра палілі гэтую зямлю сваёй святой крывёй дзеля вызвалення бацькаўшчыны ад ворагаў з-пад акупацыі. Іхныя ахвяры не былі дарэмнымі ўжо толькі таму, што сёння на палітычнай мапе свету існуе Беларусь. Але ці застаецца яна там, залежыць ужо ад нас. Беларускі народ мае праявіць уласную палітычную волю, імкнуцца да сцвярджэння сябе як нацыі. Беларусь мае ўрэшце вызначыцца, у якім кірунку і куды яна хоча рухацца. Або да святла цывілізаванага дэмакратычнага свету, або да цемры дэспатычнай таталітарнай сістэмы. Мы вялікі народ, які мае агромністы патэнцыял да неймавернага росквіту Беларусі. Колькі геніяльных сыноў і дачок беларускага народу узбагацілі сваімі талентамі сусвет. Наспеў час нам усім папрацаваць на карысць вызвалення і адраджэння бацькаўшчыны. Дзе б не знаходзіліся вы зараз, чым бы не займаліся, хай у вашым сэрцы, у вашых думках, вашых мроях і памкненнях будзе Беларусь. Зычу плёну нашым супольным намаганням, Божа благаславення усім нам і ўрэшце сапраўднага вызвалення Беларусі і перамогі пад сцягам Хрыста. Жыве Беларусь! Барацьба за вызваленне краіны трывае, свабоду палітвязням і вязням сумлення. Добры акупант ёсць мёртвы акупант, журналіст, не злачынца. Перамога будзе за намі. Верым, можам, пераможам. Беларусь будзе вольнай, Беларусь жыве, а рэжым здохне.